Ти, мама, Ленечка, засинай, хутенько. Бачиш, у матуль є ще стільки справ. Так, над чим я тут спинилася, Рмав? Задача. Задача. З раніцы на кусці распусціліся 5 руж, а ў дзень яшчэ 9. Гэта лёгка. Трэба ружы. Ну, маляваць. Зараз я их намалюю. Добрый вечер, сябры. Прывітанне, Рыся. Салют, Буслик. Ой, колыханка уже пачалася. Прывітанне, дзяўчынкі, хлопчыкі. А ты не заўважыла? Не заўважыла, Рмаў. Бо я такая занятая. Я и ляльку спать укладываю, и домашнее задание по математике раблю, и сяброўцу падарунак хочу картину намаляваць. І яшчэ музыкай, гляджу, плануеш пазаймацца. І музыкай абавязкова. Ой, дык давай я табе дапамагу, Рыся. Хочаш, малюнак зраблю? Я, кажуць, нядрэнна малюю. Дзякуй, Буслічак, але не трэба, Рмаў. Гэта ж падарунак ад мяне, а не ад цябе. Тады давай я твою ляльку заколыхаю. Могу я колыханку проспяваць? Баю-бай, баю-бай. Не, Буслик, нічога не трэба рабіць за мяне. Чаму ты адмаўляешся ад маёй дапамогі? Бо я вучуся рабіць некалькі спраў адначасова, Рмаў. Оказывается, гэта зусім не складана. Бачыш, я ж спраўляюся. Зараз намалюю. Ой, а што ж я збіралася намаляваць? Прыгожая лічбу 5. Рыся, ты упэўнена? Думаеш, тваёй сяброўцы будзе прыемна атрымаць у падарунак намаляваную лічбу? Ці ёй испаўняецца 5 гадоў? Не 5. Але я забылася, што хацела намаляваць. Ой, прабач, гэта я цябе збіў. Ты робіш столькі спраў, а тут я прыйшоў, і колыханка пачалася. А можа, давай я буду з гледачамі размаўляць, а ты сваімі справамі займацца? Не, так не пойдзе. Я і колыханку хачу весці, Рмаў. Я зараз дзеткам праспяваю якую-небудзь прыгожую мелодыю. Разам з тым музыкай пазаймаюся. 5, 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 5. Нейкая матэматычная колыханка у цябе атрымліваецца. Думаю, ад такой песенькі лялька не засне. І дзеткам, напэўна, не вельмі цікава яе слухаць. Ой, ведаеш, Буслік, у мяне ў галаве ўсё пераблыталася. Нічога не атрымалася. Рыся, что ты так расстроилася? Просто я прочитала, что таленавітыя асобы могуць рабіць адначасова шмат спраў. Вось і вырашыла паспрабаваць. Але з маёй спробы выйшла... Значыцца, я не таленавітая, Рмаў. Ну, не сумуй. І я, значыцца, не таленавіты. Мяне таксама ніколі не атрымліваецца рабіць адначасова некалькі спраў. І гэтым ты хочаш мяне суцешыць? Я і сама няўмека. І сябр у мяне такі ж. Ой. Эю, я хочу ведаць усё я. Добрый вечар усім. Прывітанне, Коска. Добрый вечар. А чаму у нас Рыся не ў гуморы? Хто ёй сапсаваў настрой? О, гэта не я. Так я сама сабе настрой сапсавала, Рмаў. Ведаеш, Коска, я прочитала, што бываюць такія асобы, якія могуць адначасова рабіць много спраў. Ага, і Рыся вырашыла адначасова гуляць з лялькай, рабіць заданне па матэматыцы, маляваць і музыкай займацца. Ого, нішто сабе спіс заняткаў. Ды яшчэ і колыханку весці. Але нічога у мяне не атрымалася. Вось бачыш, і малюнак не зрабіла, і задачку не рашыла, не пагуляла. І дзеці, напэўна, з мяне смяюцца. Не, Рыся, паглядзі. Ніхто з цябе не смяецца. Усе толькі спачуваюць. Так, Рысечка,
У гісторыі сапраўды сустракаліся людзі, якія маглі рабіць гэта віртуозна. Вось бачыце, Армаў. Але сучасныя даследаванні паказваюць, што дзеткам лепш не рабіць адначасова розныя справы, А чаму? бо ўсё будзе зроблена не так, як след. Вось таму у тебя, Рыся, і атрымліваліся матэматычныя песенькі. Вучоныя кажуць, што толькі 2 задачкі можна сумяшчаць. З імі наш мозг спраўляецца выдатна. А калі задач будзе 3? Ой, 3-я справа будзе рабіцца з вялікай колькасцю памылак. Значыцца, прагульвацца і паўтараць табліцу множання адначасова можна, так? Так, ці, напрыклад, слухаць казку ці песеньку і прыбірацца ў пакойчыку. А больш складаныя справы лепш рабіць па чарзе. Армаў, атрымліваецца, я павінна была спачатку рашыць задачку, потым пагуляць з лялькай, потым памаляваць. А пасля пазаймацца музыкай. Тады б усе справы атрымаліся б у цябе, Рысечка, як заўсёды выдатна. Ты ж у нас таленавітая. А не якая-небудзь няўмека. Армаў, дзякуй, сябры мае. Я зразумела сваю памылку. Цяпер ведаю, як усё зрабіць. Але шкада, што калыханка сёння атрымалася не вельмі вясёлая. Затое карысная. Бо ўсе дзеткі, спадзяюся, зразумелі, што рабіць некалькі спраў адначасова нельга, а яшчэ трэба адпачываць, каб не стамляцца. А давайте зараз і адпачнём. Паглядзім цікавы мультфільм. Цудоўная прапанова. Глядзім? Перапынак скончыўся. Армаў, цяпер можна дарабіць якія-небудзь справы? Лепш адкласці іх на заўтра, бо зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чыстим зубки, мыем тварыкі і адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Жадаем, каб вы выдатна адпачылі і заўтра ўсё у вас рабілася як след. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.